У скверы імя Грамыкі каля адноўленага фонтану правялі першую ў гісторыі горада выставу «Гронкі Гомеля». Аматарскі клуб «Вінаград Гомельшчыны» запрасіў на фэст вінаградараў з усёй Беларусі. Журы вызначала лепшых садоўнікаў, а госці фестывалю змаглі прадэгусціраваць гатункі вінаграду, якія можна паспяхова вырошваць у Беларусі. Тут жа жадаючыя мелі магчымасць атрымаць кансультацыі па доглядзе за гэтай капрызнай культурай. Любая культура требуе каких-то знаний, какого-то времени, ухода, не без этого. Виноград, может быть, не самый простой, но не надо думать, что это что-то такое сверхъестественное.